На Белсаце кароткае выданне навінаў аўторку 28 студзеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Беларускія дэталі для знішчэння украінскіх гарадоў. Беларускі расследавальніцкі цэнтр у сваёй новай працы апавядае, як айчыннае прадпрыемства «Інтэграл», абыходзячы санкцыі, пастаўляе мікрасхемы на патрэбы расійскай арміі. Яны выкарыстоўваюцца для стварэння ракетаў і высокадакладнай зброі. Расследовальники адзначаюць, мікрасхемы для расійскіх ракетаў «Інтэграл» вырабляе на заходнім абсталяванні з выкарыстаннем заходніх сыравіны і камплектавальных. І гэта не зважаючы на тое, што продаж у Беларусь стратэгічна важных матэрыялаў і абсталявання падвойнага прызначэння пад санкцыямі ЗША і Еўразвязу. Аднак схемы абыходу санкцыяў дазваляюць прадпрыемству атрымліваць іх у неабходнай колькасці. Да прыкладу, адзін з крытычна важных кампанентаў для мікрасхемаў, высакачыстая саляная кіслата, трапляе на «Інтэграл» праз Польшу, Турцыю і Казахстан. А ў дакументах «Інтэгралу» месцам вытворчасці кіслаты наўпрост указаная Нямеччына. Расследавальнікі ўжо звярнуліся ў Еўракамісію з просьбай патлумачыць разыходжанні ў санкцыйнай палітыцы ў дачыненні «Інтэгралу» і яго партнёраў. Амаль палова нелегальных цыгарэтаў на расійскім рынку беларускай вытворчасці. Такую ацэнку ў інтэрв'ю ТАСС агучыў прэзідэнт Асацыяцыі малафарматнага гандлю Уладлен Максімаў. Аб'ём беларускіх кантрабандных тытунёвых вырабаў Максімаў ацаніў на 600 мільёнаў пачкаў, 45% ад агульнага рынку нелегальных цыгарэтаў, што прыносіць расійскаму бюджэту штогод каля 600 мільёнаў долараў стратаў. Беларуская кантрабанда трапляе ў краіну згодна са схемаю эфектыўнага транзіту. Груз цыгарэтаў паводле дакументаў рухаецца ў трэція краіны, але застаецца на тэрыторыі Расіі. Дзякуючы такой жа схеме Расія і Беларусь таксама абыходзяць заходнія санкцыі. Каб спыніць прыток нелегальнага тытуню ў Расію, улады краіны ўвялі абавязак мець спецыяльныя навігацыйныя пломбы, што дазволяць адсочваць цяжкавікі ды іх магчымую разгрузку. Тактычныя вучэнні з удзелам сілаў тэрытарыяльнай абароны ды інжынерных войскаў пачаліся сёння ў Гомельскім раёне. Як зазначылі ў Міністэрстве абароны, вучэнні працягнуцца да чацвярга 30 студзеня. Цягам правярання плануюць адпрацаваць забеспячэнне вайсковых групаў боепрыпасамі і правіантам, а таксама адпрацаваць выведныя дзеянні на мясцовасці і выкананне заданняў падраздзеламі тэрытарыяльнай абароны. Вучэнні стануцца заключную часткаю збораў тэробароны, што распачаліся 8 студзеня. Уначы сілы паветранай абароны Беларусі непадалёк Мазыра збілі расійскі дрон камікадзе тыпу «Шахет», сцвярджае маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Бліжэй да поўначы гаюн падзяліўся інфармацыяй украінскіх назіральнікаў за паветраную прастораю, што адзін з беспілотнікаў зайшоў у паветраную прастору Беларусі і падлетае да Мазыра. Прыблізна о 55-й хвіліне пасля поўначы мясцовыя жыхары пачулі магутны выбух, а праз 3 хвіліны украінскія маніторынгавыя групы паведамілі пра знікненне «Шахеду» з радараў. Агулам, па інфармацыі праекта «Беларускі гаюн», цягам ночы ў паветраную прастору Беларусі заляталі 9 ударных БПЛА і дронаў-імітатараў. Афіцыйнага пацверджання інфармацыі пра збіццё беспілотніка над Мазыром пакуль не паступала. Агулам роўна 100 беспілотнікаў запусцілі за мінулую ноч расійскія войскі па ўкраіне. Як паведамляюць у ЗСУ, збіць удалося 65 БПЛА, яшчэ 38, у асноўным дроны прынады, былі лакацыйна страчаныя ў выніку працы сродкаў радыёлакацыйнай барацьбы. 4 чалавекі параненыя пасля ранішняй атакі расійскіх дронаў на Адэсу. Пра гэта апавёў кіраўнік абласной вайсковай адміністрацыі Олег Кіпер. Абломкі беспілотнікаў трапілі ў шматпавярховікі і прыватныя жылыя дамы. Яшчэ 2 чалавекі пацярпелі праз начную атаку расейцаў на Раганскую грамаду Харкаўскай вобласці. Адзін з пацярпелых у шпіталі. Цалкам разбураныя прыватны дом і гараж. Яшчэ 4 дамы пашкоджаныя. У Харкаве ж праз удар дрона маштабны пажар пачаўся ў дрэваапрацоўчым цэху. Агонь цалкам ахапіў 2-павярховы корпус. Пашкоджаная газавая труба, таксама памяшканні суседніх прадпрыемстваў. У Чарнігаве абломкі дронаў разбурылі 2 прыватныя дамы. На Кіеўшыне абломкі збітага беспілотніка пашкодзілі музей рэтра-аўтамабіляў з калекцыі былога кіраўніка краіны Віктара Януковіча. У Лунінецкім раёне на пажары загінула аднагадовае дзіця. Яшчэ 2, 3 і 5 гадоў уратаваліся. Трагедыя адбылася напярэдадні ў мястэчку Бастынь. 25-гадовая маці 3 дзяцей выйшла ў двор па гаспадарчых справах. Праз некаторы час да яе прыбеглі 2 старэйшыя сыны і сказалі пра ўзгаранне ў хаце. Калі жанчына вярнулася ў дом, полымя ўжо ахапіла пакоі, што не дазволіла ёй уратаваць аднагадовую дачку. Паводле папярэдняй версіі следства, прычынаю трагедыі сталася неасцярожнае
асцярожнае абыходжанне дзяцей з агнём. Парывы ветру до 130 км за гадзіну, залевы і магутныя хвалі. На атлантычнае ўзбярэжжа Еўропы абрынуўся ураган Гермінія. Са стыхіяй сутыкнуліся ўзбярэжныя раёны Партугаліі, Іспаніі, Францыі, Вялікай Брытаніі і Ірландыі. У французскім дэпартаменце Іль-Эвілен, рэгіёну Брытань, стыхія выклікала наймацнейшую за апошнія 40 гадоў паводку. Сотні асобаў эвакуяваныя з мястэчак і найбуйнейшага гораду рэгіёну Рэну. У іспанскай Галісіі без электрычнасці засталіся дзясяткі тысяч асобаў. Прагноз сіноптыкаў несуцяшальны. Гермінія працягне ўладарыць найбліжэйшыя дні, што можа прывесці да разбуральных наступстваў і далейшага павышэння ўзроўню вады ў рэках. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.